Нацыянальнай гвардыі, спецпадраздзяленні Міністэрства ўнутраных спраў Украіны Днепр і Азоў. Як паведаміў дарадца міністра ўнутраных спраў Антон Герашченко, аперацыя прайшла паспяхова. Марыуполь знаходзіцца пад кантролем украінскіх сілаў. Паводле яго слоў, цяперашні час працягваецца кропкавая зачыстка, баевікі пачалі хавацца па дамах ды падвалах. Затрыманыя 30 сепаратыстаў, знішчаныя іх бетонныя ўмацаванні. Раней паведамлялася, што ў часе баёў былі параненыя 4 украінскіх вайскоўцаў, адзін знаходзіцца ў цяжкім стане. Так званыя апалчэнцы паведамілі, што страцілі 5. Член Еўракамісіі па пытаннях энергетыкі Гюнтер Эттингер выказаў спадзяванне, што перамовы па пытанню газу паміж Расіяй і Украінай адновяцца 14 чэрвеня. Чакаецца, што ў кансультацыях будуць удзельнічаць кіраўнікі міністэрстваў энергетыкі і газавых кампаніяў дзвюх краінаў. Эттингер заявіў пра гэта сёння ў Люксембургу, куды ён прыбыў для ўдзелу ў нарадзе міністраў энергетыкі краінаў Еўразвязу. У часе апошняга раунду перамоў пры пасярэдніцтве Еўразвязу Украіна адмовілася ад прапанаванай Расіі зніжкі на газ у $100 за 1000 кубаметраў газу. Кіраўнік украінскага ўраду Арсен Яценюк заявіў, што Кіеў настойвае на змене кантракту. Кіраўнік «Газпраму» Алексей Міллер паведаміў учора, што Расія спыніць пастаўкі газу ва ўкраіну, калі 16 чэрвеня Кіеў не аплоціць за пазыку за расійскі газ у памеры $2 мільярдаў. На хвалях Рада Свабоды вы слухалі выпуск міжнародных навінаў. Наступны прыблізна праз гадзіну. Нагадаю, наш адрес у інтэрнэце svoboda.org. У эфіры радыё Свабода, тут Ганна Соусь. У гэтай паўгадзіне жывога эфіру мы раскажам, як узнагароджваюць зборную каманду па хакеі Акрэсціна, у тым ліку кнігамі з бібліятэкі Свабоды. Палічым, колькі каштуе для беларусаў паездка на чэмпіянат свету па футболе ў Бразыліі. І высветлім, чаму з крама ўзнік знакаміты напой крам-бамбуля. Лето з Ганнай Соусь. Але спачатку пра ўзнагароды, якія сёння атрымала беларуская служба радыё Свабода. Мы сталі пераможцамі сярод усіх службаў радыё Свабода ў намінацыі «Спецыяльны праект». Адзначаныя былі нашы шматлікія перадачы, звязаныя з 60-годдзям беларускай свабоды. А ў катэгорыі «Інавацыя» безумоўным чэмпіёнам стала жывая 3-гадзінная трансляцыя «Прагулка па Менску» Валера Каліноўскага 9 траўня. Побач са мной у студыі намеснік дырэктара беларускай свабоды Богдан Андрусішын. Яму слова. Так, Ганна, сапраўды прыемна быць адзначаным нашымі калегамі, за як яны палічылі добра выкананую усімі нашымі супрацоўнікамі працу. Але трэба адзначыць, што ўзнагароду ў катэгорыі «Спецыяльны праект» мы атрымалі не за адзін, а за шматлікія і розныя нашыя праекты і працы, звязаныя з юбілеем. Па-першае, трэба згадаць і гэтую велізарную працу Сергея Шупы за крапатлівы пошук у нашых тэкставых і аўдыёархівах самых яркіх момантаў нашай гісторыі ў эфіры. І гэтыя моманты сталіся асноўным матэрыялам серыі, што гучала на нашых хвалях на працягу 60 дзён, аж да нашага юбілея 20 травеня. Як ведаюць карыстальнікі нашага вэб-сайта svoboda.org, прывабна аформлены відэааналіз да кожнага году вяшчання знаходзіўся і на нашым вэб-сайце. І гэты адзін праект, Ганна, як вы ведаеце, сам па сабе займаў прыблізна 15 гадзінаў эфірнага часу. Таксама згадаю спецыяльны юбілейны відэаролік, падрыхтаваны нашымі відэаспецыялістамі пад музыку песні «Радыё Свабода» у выкананні легендарнага Ліса, які паказваўся падчас нашага 3-гадзіннага лайв-марафону 20 травеня. І гэты марафон вы, Ганна, выконвалі ролю вядучага разам з Аленай Ціхановіч і Сергеем Абламейкам. І ў гэтым марафоне ўсе мы, і цяперашнія, і нават некаторыя былыя супрацоўнікі распавядалі пра жыццё і працу і вопыт на радыё Свабода. Трэба адзначыць і юбілейную спецперадачу, якая транслявалася на
тэлеканале «Белсат», у якой дырэктар службы Александр Лукашук элегантна прадставіў і сінтэзаваў 60 гадоў вяшчання ў 30 хвілінах добра выбраных словаў і іміджаў. І нарэшце канцэрт у Менску, арганізаваны з дапамогай нашых супрацоўнікаў, паслужыў адкрыць наш прадукт усё новым маладзейшым карыстальнікам. Лайв-трансляцыю гэта рэкорднага больш чым 4-гадзіннага канцэрту, вядучым якога быў наш калега Павел Белавус, глядзела больш чым 1000 карыстальнікаў, а ў запісе глядзела яшчэ 1000. Ну, вось, дарэчы, калі казаць пра кульмінацыю адзначэння 60-годдзя свабоды, то на гэтым тыдні ў Менску адбыўся прыём у амерыканскай амбасадзе, і па выніках яго на сайце даступны вялікі матэрыял, фота, відэо і унікальная перадача «Адкрыты мікрафон», дзе людзі, якія шмат гадоў слухаюць свабоду, супрацоўнічаюць як госці. Яны расказалі, што яны думаюць пра свабоду, так гэта даступна на нашым сайце. І вось сябры радыйнага журы адзінагалосна прызналі найлепшай інавацыяй, найлепшай інавацыйнай працай месяца 3-гадзінную жывую трансляцыю свабоды з вуліц Менска 9 траўня, якую правёў Валер Каліноўскі. Мы все глядзелі гэта ў жывым эфіры і потым пераглядалі. Так, і такога маштабу бесперапыннага лайв-відэапраекту это было беспрэцэдэнтнае ў беларускай медыяпрасторы. І гэта была вельмі вялікая нагрузка, але я лічу, што з вялікім прафесіяналізмам Валер і ягоная каманда адлюстроўвалі, як Менск выглядаў у гэты дзень, які быў настрой людзей. Ён задаваў самым розным людзям, якіх спаткаў, вандруючы з аднаго канца горада ў другі, цікавыя часам і крыгу правакацыйныя пытанні і атрымоўваў і нечаканыя часам адказы. І, як вы ведаеце, Ганна, кропку на гэтае больш чым 3-гадзіннае вяшчанне паставілі не мы, а толькі праваахоўныя органы, якія палічылі мэтазгодным прыпыніць працу Валера і ягонай каманды, і на некалькі гадзінаў іх затрымалі. І гэтае затрыманне таксама стала часткай перадачы і, магчыма, дало нашым гледачам больш рэальную карціну Менску ў той дзень. Такім чынам, думаю, нашыя больш чым 3000 гледачоў, якія глядзелі гэтую лайв-вандроўку, атрымалі даволі добрае уяўленне, як Менск выглядае сёння. Яны пабачылі не толькі тое, што відавочнае, прыгожае, бліскучае, новае, але і тое, што часта не заўважаецца ў прысутнасці гэтага блеску і, скажам, не надта прыгожае. Я дзякую намесніку дырэктара беларускай службы радыё «Свабода» Богдану Андрусішыну і прапаную паслухаць песню, якую ён згадаў сёння, легендарную кампазіцыю Ліса радыё «Свабода». Вы на хвалях радыё «Свабода». З вами Ганна Соусь. Сепаратысты Донбасу звярнуліся да Александра Лукашэнкі, каб той прызнаў незалежнасць іхняй самаабвешчанай рэспублікі. Як, на вашу думку, павінна адрэагаваць на гэты зварот беларуская ўлада? Гэтае пытанне мінакам на вуліцах Менску задавала Галина Абакунчык. Ну, я считаю, что можно было бы признать. Но если они хотят быть независимыми, кто им может помешать? По большому-то счету. Почему им не дают этого? Вот почему не разрешают? Я лично не понимаю. Хотят быть независимыми, пусть будут. Там же проливается кровь какой-то. Сложно сказать что-либо. Хотелось бы, чтобы там, конечно, прекратилось. Договариваться надо где-то в верхах. Я считаю, что нужно признать обязательно независимость республики, потому что это свободное волеизъявление народа. Неприемлемо жить им в стране, где властвует фашистская власть, где военным переворотом она захватила эту власть и навязывает ценности людям, неприемлемые для славянина. Я вообще не поддерживаю вот эти вот действия, когда страна раскалывается на части. Мне кажется, что это нужно не признавать. В общем, такое мнение. Я думаю, положительно. Донбасская республика признать, потому что они же сколько воюют, там на своей земле жертвуют собой, там, не знаю, дети гибнут. Я думаю, что они отстояли это право. Пускай они сами решают,
решают свои проблемы. Там, внутри. А мы признаем, Украина это наша. Наша была и есть наша. Нет, я не думаю, что нам стоит поддерживать это. Я думаю, что наше правительство того же мнения. Ну, собственно, это и есть мое мнение. Я за единство украинской территории, потому что я не думаю, что все, что происходит сейчас, это кому-то пойдет на благо. Пожалуй, все-таки воздержусь от каких-то заявлений. Единственное, я, конечно, очень недоволен тем, что славян так разъединяют. Славяне должны быть вместе. А наше керівництво может реагировать на такую просьбу? По-моему, нет. Потому что мы уже давно и долго, и, по-моему, всегда останемся рабами Российской Федерации. Болит сердце. Там живут все мои родственники. Надо, конечно, быть независимым от этих сепаратистов, нацистов и фашистов. Треба, щоб попитали у народу, як народ хоче референдум там зробити. Народ хоче, я думаю, його не хоче. Тому що вже всім надоело вот это вот бойня і ненависть один до одного. Вельми болюче. Гэта было пытанне ў Менску, а як вы думаеце, павінна адрэагаваць на зварот сепаратыстаў Донбасу беларуская ўлада? Тэлефануйце ў жывы эфір на валкомаўскі нумар 651 42 04 або ў любы час на аўтаадказніку Менску 266 39 52. Ці засталіся сляды на месцы ракавой аварыі Уладзіміра Мулявіна? Як успамінаюць легендарнага песняра ягоныя суседзі па лецішчы? І што магло выратаваць музыку ад смерці? Это вы могли поехать разом с ним? Да, могла. Может, такого не было, я, может, ему не разрешила так нестись. Знаете, он, может, меня вез, то не ехал бы на такой скорости. Пра гэта чарговая перадача серыі «Падарожжа свабоды». Мы едзем у Лапаравічы, што на Мінскім моры. Падарожжа з метра Бартосіка ў нашым эфіры хвілінаў праз 30. У эфіры радыё «Свабода», тут Ганна Соус, сярод тэмаў сённяшняй праграмы. Грамадзянская кампанія «Еўрапейская Беларусь» узнагароджвае зборную каманду па хакеі «Акрысціна». Актывістаў, якія правялі чэмпіянат свету па хакеі за кратамі як прэвентыўна затрыманыя. У Бразыліі стартаваў чэмпіянат свету па футболе. Трапіць на матчы могуць дазволіць сабе немногія беларусы. У турфірмах кошты паездкі на чэмпіянат ад 10 до 15 тысяч даляраў. Гарадскія ўлады Чарнігава кажуць, што поток беларускіх пакупнікоў зменшыўся ў гэтым украінскім горадзе ўдвая. Чарнігаўская самаабарона прапануе гамельчукам эскорт ад мяжы да сваіх рынкаў. У Берасці Алесі Мілана Ляўчук хочуць аддаць дачку Камілу ў першую клясу з навучаннем па-беларуску. Чыноўнікі паслалі бацькоў шукаць яшчэ як мінімум 5 вучняў. Легендарны беларускі напой крамбамбуля ад аднаго з найстарэйшых прыватных вытворцаў БЛП знік з паліцаў крамаў. З-за нязручнай схемы падаткаабкладання вытворчасць у Беларусі давялося спыніць. У эфіры радыё «Свабода». У офісе кампаніі «Гавары праўду» у гэтыя хвіліны пачынаецца ўшанаванне гэтак званай хакейнай каманды «Акрысціна». Гаворка пра актывістаў, якія былі прэвентыўна затрыманыя ўладамі напярэдадні чэмпіянату свету па хакеі, які праходзіў у Менску з 9 па 25 траўня. Усяго больш за 30 актывістаў адбылі на «Акрысціна» і іншых турмах Беларусі ад 10 до 25 сутак. Вечарыну ладзіць кампанія «Еўрапейская Беларусь», і на ёй прысутнічае наш корэспондент Олег Груздзіловіч, ён з намі на тэлефоннай сувязі. Олег, вітаю вас, вам слова. Прывітанне. Так, вось пачынаецца гэта вечарына. Пакуль хакейная каманда «Акрысціна» яшчэ не ў поўным складзе, але нападаючыя большасць ужо ёсць. Да, яны будуць уганараваныя чэснымі дыпломамі, а таксама падзеляцца сваімі ўспамінамі, раскажуць пра тыя перыяды, якія яны правялі на «Акрысціна», і атрымаюць пачэсныя дыпломы. Вот у меня ў руках такі дыплом, які падрыхтаваны для Змітра Дашкевіча. Вядома, што ён сёння дакладна не будзе, бо забірае дачку і жонку Насту з роддому. Але ті, хто прийшов, ось серед їх Леонід Смоуш. Ось Змітра Дашкевич у дипломі написано, що він собрав по системі арешт плюс суд 25 суток, а у Леонида Смоуша 20 суток. Так? Леонид, что вы вспоминаете про эти 20 суток? Ну, 20 суток эти тоже отбылись. Я собрал 10 плюс 10. И меня вельми уразила от белорусская судовая система, при якой судьи, от белорусские,
переплюнули нават нашего земляка, это Феликса Дзержинского, який говорил, это не ваша заслуга, что вы еще не сидите, это наша недопрацовка. Так вот, такие судьи, як Шабуня и як Полулех, и они переплюнули усю даже Феликса Дзержинского. Им не надо ничего было допрацовывать, и они сказали белое, значит белое. Хотя это черное, хотя 5 человек у нас было сведком, что нас затрымливали на улице Волгоградской, а судья сказал на Сурганова, и все. Вот, дякую. Гэта быў Леонид Смоуш, які... Алло, Олег. Я хотела вас запытацца, вось ёсць каманды, ёсць нападнікі, ёсць абаронцы, а ўвогуле атмасфера весёлая ці ўсё ж сумная, бо гэтыя людзі правялі за кратамі чэмпіянат? Нет, это, конечно, серьезная такая атмосфера, але люди больше усмехаются, все ж таки нагода такая добрая, что и на воле уже. Ось, жартуют, что вот, дякую Богу, почался чемпионат по футболе, але наши улады не здогадались снова превентивно арестовывать этих бедных активистов, вот такие жарты гучать. Але, конечно, когда люди вспоминают про эти дни, которые провели на окрестности, кажется, что это дни забранные с життя. Я дзякую Олегу Груздзіловічу, ён застаецца на імпрэзе, мы звяжемся з ім, і ён раскажа ў жывым эфіры праз гадзіну, як будзе праходзіць ушанаванне гэтак званай хакейнай каманды Акрэсціна. Олег сказаў пра чэмпіянат свету па футболе, які учора распачаўся ў Бразыліі, з ім звязанае наступнае тэлефанаванне. В Бразилии начинается чемпионат свету по футболу, а в Украине забастовка. Закрыты 3 аэропорты, с перапынками працуе метро, люди патрабуюць павышэння заработнай платы. А няхай бы паспрабавалі ў Беларусі напярэдадні адкрыцця чэмпіянату свету па хакеі, забаставаць работнікі метро, аэрапорта і іншыя. Дзе б яны сягоння працавалі? Самае лепшае ў нас на вёсцы, у сельскай гаспадарцы. Михаил. 266 39 52, телефон аўтаадказнік у Менску працуе 24 гадзіны на суткі. Такім чынам, у Бразыліі стартаваў чэмпіянат свету па футболе. Да маштабнай дзеі вялікую ўвагу з боку мільёнаў заўзятараў. Сотні тысяч фанатаў прыехалі ў Паўднёвую Амерыку падтрымаць свае любімыя каманды. Ці ёсць у Бразыліі беларусы, ці так небяспечна ў гэтай краіне, як пішуць СМІ, высвятляў Ігор Карней. Хіба што адзінкі беларусаў могуць сабе дазволіць патрапіць на матчы ўсесветнага першынства. Прычына банальная. Кошты турыстычных пакетаў у літаральным сэнсе зашкальваюць. У Беларусі арганізацыяй паездак на бразільскі мундзіяль займаецца дзяржаўны аператар «Цэнтр Курорт». Прапановы наступныя. Прэміум-тур ад $9,000, тур на 2 паўфіналы і фінал ад $13,000, спецыяльны тур на 4 матчы ад $15,000. Гэта з улікам візавай падтрымкі, квіткоў на матчы, пражывання ў гатэлях, але без авіяквіткоў, мінімальны кошт якіх стартуе ад $2,000. Не дзіва, што цікавасць да такога кшталту пакетаў спыняецца на ўзроўні агалошвання цэнніка. Між тым, некалькі чалавек праз іншыя агенцтвы ўсё ж скарысталіся магчымасцю набыць асобна квіткі на футбол і выправіліся ў Бразылію праз еўрапейскія аэрапорты. Увогуле, ці бяспечна ў Бразыліі? Ці вялікая рызыка быць абрабаваным, ці, як напампоўваюць грамадскую думку ў сродкі масавай інфармацыі, страціць здароўе і нават жыццё. Карэспандэнт Еўрарадыё Яўген Валошын неаднаразова наведваў лацінаамерыканскі рэгіён, уключна з Бразыліяй. Ягоныя парады, як сябе варта паводзіць у краіне вечнага карнавалу. Калі ты ведаеш пэўныя правілы, то даволі можна сябе бяспечна адчуваць. Пра Рыу-дэ-Жанэйра. Раёны, дзе даволі бяспечна сябе адчуваеш. Вот, напрыклад, раён Копакабаны і Іпанемы. Даволі такі бяспечна нават увечары. Галоўнае правіла, калі ты знаходзішся на пляжы, то знаходзіцца ў зоне дзеяння ліхтароў. Як толькі ты выходзіш 10 метраў за зону дзеяння ліхтароў, там ужо могуць цябе абрабаваць абсалютна рэальна. Правіла нумар 2. Калі такая сітуацыя здарылася, гэта самі яны раяць, там іншае стаўленне да чалавечага жыцця. Ерепеніцца і петушыцца не трэба, трэба аддаваць. Людзі са зброяй не задумваюцца, будуць страляць без пытанняў. Але зноў жа, гэта вялікая рэдкасць в такіх раёнах турыстычных. І нават такі раён Лапа, дзе клубы і так далей, там адносна бяспечна. А вось ужо фавелы разнастайныя, іншыя раёны з дрэннай рэпутацыяй. Гэта не напускное, а рэальна. Там ты ідзеш, і там проста 50 на 50, што прыставіць пісталет.
Але зноў жа, ведаючы правілы, праблем у цябе не будзе. Калі ты ўжо ідзеш гуляць, то ідці размахваць гадзіннікам, сваім гаманцом не трэба. Вот узял з сабой, паклаў кішэні там 20-ку, 30-ку, і ў прынцыпе все будзе нормально. Не насіць дарагія мабільнікі, плюс там можна карыстацца таксоўкамі, яны недарагія. Цана можа быць нават таннейшая, чым у нас тут у Мінску. Самы просты спосаб выправіцца на планетарную дзею – увайсці ў склад Нацыянальнай футбольнай федэрацыі. Яшчэ на пачатку тыдня за акіян адляцелі старшыня Беларускай федэрацыі футболу Сергей Румас, ягоны першы намеснік Сергей Сафарьян, а таксама кіраўнік міжнароднага дэпартаменту Сергей Ільіч. Адметна, што чэмпіянат Беларусі на час футбольнага свята ў Бразыліі спыняцца не будзе, і заўзятары вымушаныя выбіраць, каму аддаць перавагу – усесветным грандам ці мясцовым улюбёнцам. Былы галоўны трэнер нацыянальнай зборнай Беларусі Юрый Пунтус лічыць, што хоць сітуацыя і абсурдная, але з календаром унутранага першынства іншага варыянту папросту няма. Изнутри кто это знает, и так мы заканчиваем в декабре непонятно для чего. А если мы еще на месяц остановим, это мы не закончим просто месяц. Или его надо потом через 2 дня или каждый день играть. Понимаете, какая ситуация нашего чемпионата. Стоит дата переигровки первой лиги, команда, которая будет бороться за выход третья, она будет 4 декабря. Это не есть уже нормально. А вы месяц еще прибавьте, когда это будет. Учитывая, что мы играем все-таки весна, осень, а не наоборот, у нас просто физически этого нет. И мое мнение, что смысла останавливаться нету. Такой вопрос мог бы возникать, когда сборная наша попадет на чемпионат мира, вот тогда высшую лигу, может быть, и надо будет, если это, а по-другому. А сейчас, когда мы там не участвуем, а как болельщики и зрители, то я не вижу смысла. Тым часам Беларусь прэтэндуе на тое, каб прыняць некалькі матчаў чэмпіянату Еўропы 2020 году. Ці не завышаныя чаканні ва ўмовах, калі ў краіне дагэтуль няма ніводнага стадыёну адпаведнага стандартам FIFA. Нават ультрасучасная арэна барысаўскага БТ не пасуе правілам за нізкай змяшчальнасці. Юрый Пунтус адносна амбітных планаў такога меркавання. Я не знаю, у нас мы показали на хоккей, что мы можем это, но если брать, что мы сегодня не имеем, наверное, будем рассматривать Борисовский стадион как для сборной. Мы в Минске не имеем стадиона для игры, то я сомневаюсь, что это только если опять нашими волшебными темпами мы вот это вот умеем делать из, грубо говоря, говна конфетку, то есть не было ничего, и вдруг что-то появляется. Но это опять это какое-то это волшебство. Менск прымаў футбольныя спаборніцтвы падчас алімпійскіх гульняў 1980 году, аднак пры канцы мінулага году сталічны стадыён Дынама быў напалову зруйнаваны, і цяпер невядома, калі на гэтым месцы з'явіцца нешта годнае. Ігор Карней з Менску. У новай перадачы без гальштукаў гаворка пойдзе пра Менск, пра нябачную душу Менску, яго легенды, прывіды, гісторыкі і гісторыі. У перадачы бяруць удзел Менчук, пісьменнік Михаил Володин, чыя кніга «Наш стары добры Бабілён. Прагулка па гораду ў менскіх гісторыках» з'явілася ў продажы ў кнігарнях, і супрацоўнік «Свабоды» Сергей Шупа, які, як і вядучая Ганна Соусь, нарадзіўся і большую частку жыцця пражыў у Менску. Хвілінаў праз 8 у нашым эфіры. Прывезці ў падарунак з Беларусі пляшку старажытнай крамбамбулі беларускай вытворчасці ўжо не атрымаецца. Краіна страціла вытворцу нацыянальнага прадукту. Легендарны беларускі напой крамбамбуля ад аднаго з найстарэйшых прыватных вытворцаў Белпі знік з паліцаў крамаў. Што здарылася, разбіралася Александра Дынько. Пра тое, што крамбамбулю ўжо не сустрэнеш у продажы, мы даведаліся ад нашых слухачоў, якія марна шукалі любімы напой у крамах. Мы таксама заўважылі, што ўжо паўгода не абнаўлялася інфармацыя на сайце кампаніі. Тэлефанаванне на прадпрыемства дало нечаканы вынік. Скажите, а у вас крамбамбуля вообще выпускается? Нет, не выпускается. А почему не подскажете? Налогами задушили, бессмысленно это делать. Больше не будет такого напитка? Нет, вообще прекратили производство алкоголя, не занимаемся этим. Больше не будет. Крамбамбулю, панскую, хлебасольную, паляўнічую, шчодрую і сярдзітую выпускае кампанія Белпі. Яна была заснавана яшчэ ў 93-м годзе сям'ёй пісьменніка Леаніда Дайнекі, аўтара раманаў «Меч князя Вячкі» і «След ваўкалака». Кіруюць бізнесам ягоныя сыны Зміцер, Сергей і Сцяпан. Апроч крамбамбулі, кампанія выпускала вядомую гарэлку «Генерал». Сергей Дайнека паведаміў радыё «Свабода», што з-за нязручнай схемы падаткаабкладання вытворчасць у Беларусі сапраўды давялося спыніць. 1 снежня гэтага года фірма «Белпі» вытворчасць з Беларусі попала ў спіс прадпрыемстваў, якія налогі уплачваюць акциз по-другому. И
творчесть Крамбамбули в Беларуси на этой у нас площадке остановлена. Мы зараз размещаем ее в Италии, скорее всего, с экспортом в Беларусь. К концу года на полицах крамов появится, але же она будет сделана в Италии. Есть список предприятий 25, які податок после 90 дней после отгрузки. А то есть список, где Белпи 30 дней. Поэтому такая вот в Беларуси нема сенсу. Это белорусский бренд, он будет вот, мы же в основном и в сенсах был амаль 70% продавали в Европе. В Европе зарабившие простей продавать, так что таким чином. Дайнека спадзяецца, што да канца году прадукцыя пад брэндам Крамбамбуля ўсё ж з'явіцца ў беларускіх крамах, але гэта будзе ўжо не беларуская, а італьянская вытворчасць. Дайнекі займелі адметнае месца на алкагольным рынку. Іхныя напоі пазіцыянаваліся як выключна беларускі прадукт, а ў рэкляме выкарыстоўвалася толькі беларуская мова. За досыць кароткі час дайнекі змаглі зрабіць пляшку Крамбамбулі ці не галоўным сувенірам з Беларусі. Самі беларускамоўныя і нацыянальна арыентаваныя дайнекі прыцягвалі да працы адпаведных людзей. Так дызайн пляшак Белпі ў свой час зрабіў мастак Міхал Анімпадыстаў. Крамбамбулю іх яшчэ цэлы шэраг быў прадуктаў, дзе ў назве выкарыстоўваліся нейкія беларускія культурніцкія коды. Мы як бы выпускалі генерал гарэлку даўно ад пачатку. А пазней зрабілі рэбрэндинг гэтага генерала і сталі выпускацца пад назвай генерал-касцюшка. Спачатку ж Крамбамбулю выпускалі двух гатункаў, толькі класічная і дамская, здаецца. А пазней яны распрацавалі цэлы шэраг арыгінальных рэцэптаў і павялічылі там, здаецца, да 6 колькасць гэтых гатункаў. То бок яны, апроч таго, што яны як бы проста гарэлку робяць звычайную, белую, яны яшчэ як бы робяць вось гэтай арыгінальнай каляровай гарэлкі, што ў прынцыпе для Беларусі як бы традыцыйна для шляхецкай культуры. Тут вот у гэтым сэнсе яны як бы сапраўды зрабілі такі тэхналагічны прарыў, бо у нас гэтых каляровых гарэлак не так шмат. І то, што было як бы ў Савецкім Саюзе яшчэ створана, там белавежская, напрыклад, ось яна як бы дагэтуль пратрымалася. І звычайно каляровыя гарэлкі яны і робяцца такім як бы нацыянальным прадуктам, як бы візітнай карткай. Анімпадыстаў зазначае, што эксперыменты з гарэлкавымі рэцэптамі гэта ўжо са сферы культуры спажывання алкаголю. І дадае, што Крамбамбуля мела ўсе шансы набыць статус нацыянальнага прадукту. Да таго ж назва яе падтрымлівалася шэрагам культурніцкіх праектаў. Гісторыя Крамбамбулі, гарэлкі з мёдам і спецыямі, пачынаецца яшчэ ў 16 стагоддзі. Дзякуючы намаганням энтузіастаў і папулярнасці музычнага праекту Крамбамбуля, напой у 21 стагоддзі набыў у Беларусі статус легендарнага. Ці стане беларускім нацыянальным прадуктам італьянская Крамбамбуля і ці агулам вернецца гэты напой у Беларусь, застаецца толькі чакаць. Александра Данько, такім чынам беларускай Крамбамбулі ў продажы больш не будзе, але музычны праект Крамбамбуля застаецца. Я вас любіў, любоў яшчэ, у душы пагасла не вообще. И я прочь вас яшчэ люблю, воду и небо и землю. Гарсон, вина, я не люблю, коли война, але люблю, коли весна, и осень, лето и зима. Люблю лясы, городы, озерный берег золотый. Люблю ночную магистраль и польку вальсы постараль. Люблю кали, сады квітнеют и поли. Люблю ходить, люблю сидеть, лежать и в никуды глядеть.
У эфіры радыё Свабода, тут Ганна Соус. Вітаю вас у Менску, 19 гадзіна. Сёння ў праграме. Еўрапейская Беларусь ганаруе зборную каманду па хакеі Акрэсціна, актывістаў, якія правялі чэмпіянат свету па хакеі за кратамі. Колькі насамрэч уцекачоў з Украіны? Чарнігаўцы прапануюць эскорт для беларусаў-чаўнакоў. У Менску прэзентуюць кнігу і аўдыёдыск Рыгора Барадуліна «Сны са сны». Прэзідэнту Коме, прэм'еру аблозе, баевікі на вуліцах, што насамрэч адбываецца ў Іраку. Тэлефануйце ў жывы эфір на валкомаўскі нумар 651 42 04 або ў любы час на аўтаадказніку Менску 266 39 52. А зараз я перадаю мікрафон Сергею Навумчыку, сёння ён сочыць за міжнароднымі навінамі. Добрый вечер. Рада бяспекі ААН заклікала да правядзення ўсебаковага нацыянальнага дыялогу ў Іраку і асудзіла дзеянні баевікоў у гэтай краіне. Аднак у заяве 15 членаў Рады бяспекі, якія ў чацвер абмеркавалі сітуацыю, нічога не гаворыцца пра прыняцце якіх-небудзь мераў дачынення да ісламістаў. Прэзідэнт США Барак Абама заявіў, што наступ баевікоў павінен стаць папярэджаннем для іракскага ўраду, адзначыўшы неабходнасць пераадолення рознагалоссяў паміж шыітамі ды сунітамі ў Іраку. На гэтым тыдні баевікі, звязаныя з Аль-Каідай, групоўкай ісламская дзяржава в Іраку і Леванта, захапілі Масул, Тыкрыт і яшчэ некалькі гарадоў. Кошты на нафту дасягнулі самага высокага ўзроўню за апошнія 10 месяцаў на фоне апошніх падзеяў в Іраку. Паведамляецца, што на нью-йоркскай таварнай біржы кошт ліпенскіх фьючерсаў на нафту павялічыўся больш чым на 2%, перавысіўшы $107 за барель. Ірак з'яўляецца другім па велічыні вытворцам нафты ў АПЕК пасля Саудаўскай Арабіі. Старшыні Донецкай абласной дзяржадміністрацыі Сергею Таруці даручана часова перанесці ягоны офіс у Марыуполь. Адпаведнае распаражэнне сёння выдаў прэзідэнт Украіны Пётр Парашенка. Дзякуючы гераізму украінскіх вайскоўцаў у Марыуполі сітуацыя ў горадзе стабілізаваная, заявіў кіраўнік дзяржавы. Сёння ў Марыуполі была праведзена спецаперацыя супраць сепаратыстаў, якую удзельнічалі падраздзяленні Нацыянальнай гвардыі, спецпадраздзяленні Міністэрства ўнутраных спраў Днепр і Азоў. Як паведаміў дарадца міністра ўнутраных спраў Антон Герашченка, аперацыя прайшла паспяхова. Марыуполь знаходзіцца пад кантролем украінскіх сілаў. Паводле яго слоў, цяперашні час працягваецца кропкавая зачыстка, баевікі пачалі хавацца па дамах ды падвалах. Затрыманыя 30 сепаратыстаў, знішчаныя іх бетонныя ўмацаванні. Раней паведамлялася, што ў часе баёў былі параненыя 4 украінскіх вайскоўцаў, адзін знаходзіцца ў цяжкім стане. Так званыя апалчэнцы паведамілі, што страцілі 5 чалавек. Член Еўракамісіі па пытаннях энергетыкі Гюнтер Этингер выказаў спадзяванне, што перамовы па газе паміж Расіяй і Украінай адновяцца 14 чэрвеня. Чакаецца, што ў кансультацыях будуць удзельнічаць кіраўнікі Міністэрства энергетыкі і газавых кампаніяў з Украінаў. Цяперашні прэзідэнт Афганістану Хамід Карзай выдаў распаражэнне, згодна з якім урадавым чыноўнікам і супрацоўнікам службы бяспекі забаронена ўмешвацца ў працэс правядзення другого тура прэзідэнцкіх выбараў, якія адбудуцца 14 чэрвеня. У сваім тэлезвароце Карзай заклікаў грамадзянаў Украіны пайсці на выбарчыя ўчасткі. Выбары адыгрываюць важную ролю ў правядзенні дэмакратычных пераўтварэнняў і ўмацаванні стабільнасці, сказаў ён. Карзай таксама заклікаў прадстаўнікоў выбарчых камісіяў забяспечыць празрыстасць выбараў і заставацца нейтральнымі да публікавання канчатковых вынікаў выбараў. На хвалях Рада Свабода вы слухалі выпуск міжнародных навінаў, наступны прыблізна праз гадзіну. Нагадаю, нас можна слухаць і чытаць у інтэрнэце па адрасе swaboda.org. У эфіры радыё Свабода, тут Ганна Соус. У гэтай паўгадзіне жывога эфіру мы раскажам, як узнагароджваюць зборную каманду па хакеі Акрэсціна, у тым ліку кнігамі з бібліятэкі Свабоды. Паспрабуем разабрацца, колькі насамрэч уцекачоў з Украіны, прагучыць рэпартаж з украінскага Чарнігава, а таксама рэпартаж з прэзентацыі кнігі і аўдыёдыску Рыгора Барадуліна. Лето з Ганнай Соус.
У офісе грамадзянскай кампаніі «Гавары праўду» ў гэтыя хвіліны працягваецца ўшанаванне так званай хакейнай каманды Акрэсціна. Гаворка пра актывістаў, якія былі прэвентыўна затрыманы ўладамі напярэдадні чэмпіянату свету па хакеі, які праходзіў у Менску з 9 па 25 траўня. Усяго болей за 30 актывістаў адбылі на Акрэсціна і ў іншых турмах Беларусі ад 10 да 25 сутак. Вечарыну ладзіць кампанія «Еўрапейская Беларусь» і на ёй знаходзіцца наш карэспандэнт Олег Груздзіловіч, ён ізноў з намі на тэлефоннай сувязі. Олег, вітаю яшчэ раз, калі ласка, раскажыце, як ідзе ушанаванне ў узнагароджванні каманды Акрэсціна. Вітаю таксама яшчэ раз. Значит, ушанаванне вже, в принципе, заканчивается. Люди вельмі рады сустрэцца адзін з адным. Некаторыя сидели ў адных камерах і зараз вось не бачацца. У дадзены момант уже люди п'юць гарбату, заедаюць яе тортам, які, дарэчы, нагадваў Акрэсціна. Адмыслова быў заказаны такі торт з такімі вакенцамі зелёненькімі, якія нагадваюць Акрэсціну. Задаваленне все разрезали і зараз поедаюць. В принципе, вся церемония такая вот наполужартливая, наполову серьезная, бо так сказано было, вот Андрей Дмитриев, говори, правда, так и сказал, что как высказать солидарность с вами, мы можем, конечно, сказать серьезные слова, але как, в принципе, перемогчи эту ситуацию, когда людей вот так бесподставно кидают без доказов, как кидают закаты, например, можно еще и жартовать, мусить это колись скончиться. Тому ось такий жартливий запал, і він протягувався і під час церемонії, коли з відказним словом зверталися ті, хто сприймав узнагороду, чальці цієї хокейної акрэсінської команди. Ось, наприклад, Сергій Казаков, який був 20 суток, він пожартував, что, 20 суток это в таких умовах, конечно, это древно, и з іншого боку, 20 суток не треба ходить у краму, не треба ходить ніякі господарчі речі робити. Так само, то есть, таким отпочинком нас не запужать, и все этим посмеялись, и поделились, и с этим погодились. Але больше, конечно, казала про серьезные речи. Вот Леонид Кулаков, он таксист, и он был 15 суток рассказывал, что после 5 суток почалась его депрессия, а он згадав про тих молодих хлопців, які сидять годами, як той же Эдуард Лобов, як сидел Дмитрий Дашкевич. И вот гэты вот напомин, он как бы ему подштурхнул, он мобилизовался и отбыл свой термин годно. И іншие люди так само подкрестивали, что этими сутками их не спынить. Ну а самый головный такой пафос этого мероприятия в том, что сидят люди там не только за политику, там шмат сидеть просто звичайных людей, вот, и они так само терпят те же самые проблемы, так само люди не здекуются, и вот всім разом треба змагатися за те, щоб їх прави так само були оборонені. Олег, тема палітычных зняволеных, тема зняволенняў палітычна матываваных, прыярытэтная для свабоды. Вы сустракалі вось фактычна ўсіх людзей з Акрэсціна, якія былі прэвентыўна затрыманыя падчас чэмпіянату. Папярэдне паведамлялася, што ім на гэтай вечарыне будуць дарыць кнігі бібліятэкі Радыё Свабода. Якія кнігі атрымалі людзі, якія сидзелі ў турме падчас чэмпіянату? Вот я хотел этим закончить. Значит, все атрымалі такие пакунки якраз пакеты Радыё Свабода, і у якіх былі сувеніры ад аб'яднанай грамадзянскай партыі, падарункі таксама ад кампаніі «Гавары праўду». Там таксама былі такія майкі з выявамі палітвязняў, і две кнігі ад Радыё Свабода, з бібліятэкі Радыё Свабода. Гэта кнігі якраз апошнія лісты на свабоду і лісты пра свабоду. Вельмі дарэчна прагучалі такія назвы ў гэты дзень. Ну і яшчэ варта адзначыць одну лічбу, якая тут гучала. Вот подлічили организаторы этой кампании, это мероприятие «Европейская Беларусь», что разом вот эта акрэсінская команда с лику 39 человек, и они отбили всего на Акрэсіна за этот период больше за 1,5 года. Вось быццам бы жарты, але калі взять на одного человека, это вельмі серьезный термин. Олег Груздзіловіч з Менску, з ушанавання так званай хакейнай каманды Акрэсціна. 39 чалавек правялі за кратамі падчас чэмпіянату свету па хакеі больш за 1,5 гады. Гаворыць і паказвае свабода. Зона свабоды, штотыднёвая аналітычная перадача на тэлеканале Белсат.
Візит Александра Лукашэнкі ў Сербію. Што ён дае Сербіі, Беларусі і Лукашэнку? Ці збіраецца Сербія прыпыніць еўраінтэграцыю? Ці можа Белград стаць адвакатам афіцыйнага Менску ў еўразвязе? Пра гэта ў перадачы, якую вядзе Алена Ціхановіч. У перадачы ўдзельнічаюць Юры Дракахруст, Сергей Навумчык і аглядальнік рускай службы радыё Свабода Андрей Шары. Глядзіце перадачу ў суботу, 16 чэрвеня ў 20 гадзінаў. Белсат транслюецца са спадарожнікаў Астра 4А і Астра 1КР. Таксама ў суботу ў эфіры Свабоды радыёверсія перадачы. Алена Ціхановіч вядзе не толькі зону свабоды, яна зараз знаходіцца побач са мною ў студыі. Мы будзем спрабаваць высветліць, колькі насамрэч уцекачоў з Украіны. Узброены канфлікт на ўсходзе Украіны прымушае тысячы мірных жыхароў пакідаць свае дамы. Аднак на фоне хаосу і жорсткай інфармацыйнай вайны паміж Расіяй і Украінай маштабы крызісу з уцекачамі сапраўды цяжка ацаніць. Вось вы, Алена, вывучалі сёння розныя крыніцы. Давайте паспрабуем палічыць, колькі. Так, лічбы я прывяду пазней, але спачатку я прапаную выслухаць канкрэтную гісторыю канкрэтнага чалавека. Гэта украінка Людміла Денисенко. Яна нарадзілася ў Славянску, і вось на яе няшчасце гэты горад стаў эпіцэнтрам баёў паміж сепаратыстамі і украінскімі ўрадавымі войскамі. Эта жанчына вытрымала там доўгі час, але яе цярпенне лопнула ў той момант, калі разбамбілі дзіцячую бальніцу. Эта жанчына са сваёй сям'ёй перабралася ў гарадок Ізюм, ёсць такі гарадок Ізюм за 50 кіламетраў ад Славянску, і менавіта там, у мэрыі горада, дзе аказвалі дапамогу вось такім уцекачам, і знайшоў гэтую жанчыну корэспандэнт Свабоды. Паслухаем яе сведчанне. І прыехалі голі босі сюды. Як там залишаться? Дитячу лікарню розбомбили, ЖД вокзал розбомбили, автовокзал розбомбили. Виїхали на попутках. І вось як і Денисенко, тысячы людзей пакінулі ўсходнюю Украіну цягам апошніх тыдняў. Аднак, як вы згадвалі, Аня, менавіта хаос не дае магчымасці дакладна ацаніць маштабы крызісу. Ёсць звесткі агенцтва ААН па справах уцекачоў. Паводле гэтага агенцтва цяпер ва ўкраіне больш за 17,5 унутрана перамешчаных асоб, а каля 11 тысяч з іх это былыя жыхары Крыма, якія збеглі адтуль пасля яго далучэння да Расіі у сакавіку. Ну, а астатнія украінцы з усходу былі вымушаныя пакінуць свае дамы ў выніку сепаратысцкага канфлікту. Алена, ці можна казаць цяпер, што вось гэтая хваля уцекачоў мае накірунак не толькі з Крыму? Не толькі з Крыму. Першая хваля відавочна была крымская, калі Крым далучыўся да Расіі, частка украінцаў палічыла за лепшае пакінуць гэтую тэрыторыю. Ну, а другая хваля гэта пасля таго, як я сказала, пачынаецца антытэрарыстычная кампанія, якая называе украінскі ўрад. І таксама гэтая кампанія, баі прымушаюць людзей пакідаць свае родныя месцы. Лічбы, якія я прыводзіла, 17,5 тысячаў паводле звестак ААН, таксама такі як бы грубы падлік, і яна можа быць нават удвая большая, але гэта цяжка пацвердзіць. Але канкрэтныя лічбы, якія мае агенцтва, гэта звесткі пра тых украінцаў, якія папрасілі прытулку за мяжой. І гэта ўжо лічбы, якія можна, так сказать, на паперах канкрэтна падлічыць. Вось якія гэта лічбы. 440 грамадзян Украіны з пачатку года падалі хадайніцтвы аб прытулку ў Польшчы, і па стане на сёння 13 чэрвеня 22 чалавекі папрасілі прытулку ў Беларусі і яшчэ 19 у Малдове. Алена, вось расійскія медыі, прапагандысцкія медыі ад пачатку канфлікту на ўсходзе ўкраіне гаварылі пра вялікую колькасць, пра тысячы уцекачоў з Украіны, якія едуць у Расію. Недзе месяц таму калегі з расійскай службы радыё Свабода рабілі матэрыял, шукалі гэтых уцекачоў і там знайшлі толькі адзінкі. Ну, ці сапраўды украінцы могуць шукаць прытулку ў Расіі? Ну, па-першае, гэта як бы лагічны таксама можа быць накірунак уцёкаў, асабліва для тых сем'яў, якія маюць нейкія сваяцкія сувязі, то это можа быць цалкам лагічны і як бы ён не выключаецца. Але вось тыя лічбы, зноў такі, як падлічвае Расія, я вам спашлюся на розных афіцыйных асобаў. Вось, напрыклад, расійскі дзіцячы амбудсмен Павел Астахаў раней у гэтым месяцы заяўляў, што толькі за адзін дзень у Ростовскую вобласць прыбылі больш як 8 тысяч чалавек. Віцэ-прэм'ер Расіі Вольга Галадзец
Яна ацэньвае колькасць уцекачоў на 2500 і адзначае, што яе краіна можа прыняць да 10 тысяч. Самую высокую лічбу называе прадстаўнік самаабвешчанай Данецкай Народнай Рэспублікі Дзяніс Пушылін. Паводле яго гэта ўжо 15 тысяч украінцаў, якія з усходу ўкраіны збеглі ў Расіі. Ну а прэм'ер-міністр Дмітрый Медведзеў у сваю чаргу называе лічбу 4000 чалавек і абвінавачвае Кіеў у ігнараванні крызісу уцекачоў. Дарэчы, вось агенцтва ААН у гэтай сувязі, оно як бы займае такую нейтральную пазіцыю, не бок Масквы, не бок Расіі, оно таксама прызнае складанасць украінскай сітуацыі, але азначае, што дзеянні украінскага ўраду ў гэтай сітуацыі нельга назваць сістэмнымі. І хачу сказаць, самыя апошнія рашэнні украінскага ўраду у гэтым накірунку. Так, прэзідэнт Пётр Парашенка распарадзіўся стварыць гуманітарныя карыдоры, каб грамадзянскія асобы маглі пакінуць раёны, што церпяць ад канфлікту. Ну, а ў дадатак прэм'ер-міністр Арсень Яцанюк даручыў ураду стварыць агульнанацыянальную базу дадзеных уцекачоў, каб палегчыць аказанне ім дапамогі. Разам з Аленай Ціхановіч мы спрабавалі палічыць, колькі ёсць украінскіх уцекачоў. У эфіры радыё «Свабода», тут Ганна Соус, сярод тэмаў сённяшняй праграмы. Грамадзянская кампанія «Еўрапейская Беларусь» узнагароджвае зборную каманду па хакеі «Акрысціна», актывістаў, якія правялі чэмпіянат свету па хакеі за кратамі як прэвентыўна затрыманыя. У Бразыліі стартаваў чэмпіянат свету па футболе. Трапіць на матчы могуць дазволіць сабе немногія беларусы. У турфірмах кошты паездкі на чэмпіянат ад 10 до 15 тысяч даляраў. Гарадскія ўлады Чарнігава кажуць, што поток беларускіх пакупнікоў зменшыўся ў гэтым украінскім горадзе ўдвая. Чарнігаўская самаабарона прапануе гамельчукам эскорт ад мяжы да сваіх рынкаў. У Берасці Алеся Мілана Ляўчук хочуць аддаць дачку Камілу ў першую клясу з навучаннем па-беларуску. Чыноўнікі паслалі бацькоў шукаць яшчэ як мінімум 5 вучняў. Легендарны беларускі напой крамбамбуля ад аднаго з найстарэйшых прыватных вытворцаў BLP знік з паліцаў крамаў. З-за нязручнай схемы падаткаабкладання вытворчасць у Беларусі давялося спыніць. Вы на хвалях радыё «Свабода». 59 вершаў, столькі ж фотаздымкаў на 159 старонках, плюс 30 хвілін паэзіі ў аўтарскім выкананні. І ўсё гэта разам новая кніга і аўдыёдыск Рыгора Барадуліна «Сны са сны». Другая пасмяротная кніга народнага паэта з'явілася ў друку сёння ў выдавецтве «Галіяфы». І ў гэтай хвіліны адбываецца яе прэзентацыя ў кнігарні «Галіяфы», дзе знаходзіцца наша карэспандэнтка Валянціна Аксак. Вітаю вас, спадарня Валянціна, вам слово. Добрый день, спадарня Ганна. Так, презентация началась и собрала богато людей. Бо кого ж не міжнародная барадулінская поэзия. В эту книжку увайшли самые знаменитые, самые хрестоматийные лиричные творы народного поэта. Треба дома бывать частей, треба дома бывать не гостем. Черный вол моей тревоги, белый вол моей надеи. Показала гай молодый, и не хочешь мне оглушнуться. И, конечно, шедевр барадулинский, лилею млявы, плёс люляе. Эти іншие верши притягнули увагу менской публики, якая сёння пришла сюда у выдавецтва Галіяфы, якое и выдала гэтую книгу. А склал яе Олесь Камоцкі. Ён и распачаў імпрэзу. Распачаў расповедам гісторыі, як гэтая прыгожая кніжачка у выглядзе чатырохкутніка з цікавымі вельмі фотаздымкамі, на якіх, дарэчы, пераважна краявіды Вушаччыны, родная хата на хутары Верасовачка, сестра Васіля Быкова, ну і многія іншыя прыгажосці гэтага краю на гэтых здымках. Дык вось сказаў, што яшчэ гадоў 10 Рыгор Барадулін марыў пра такую кніжку. Але потым неяк справы адкладвалі выданне. 4 гады таму яны зноў з Рыгорам Івановичем вярнуліся да ідэі такой кніжкі. І Рыгор Барадулін начытаў у студыі усе гэтыя вершы. А летась увосень папрасіў Олеся Камоцкага выдаць гэтую кніжку да наступнай восені. Ну, цяпер на дворе пачатак лета. Олесь Камоцкі спраўдзіў сваё абяцанне, можна сказаць, датэрмінова і выдаў гэтую кніжку. І хочацца вось вершам зноў жа з гэтай кніжкі, у якім яшчэ маладыя гады, але паэты заўсёды прарокі,
Ригор Барадулін написал: «Ким стану я пасля, ці пилином, ці кльоном, как что, мяне земля зямным щадрила плёном». И вот этот земный плён у выгляде этой книжки сегодня мы и маем. Дзякуй вялікі, Валянціна Аксак з прэзентацыі кнігі і аўдыёдыску Рыгора Барадуліна «Сны са сны». Ці засталіся сляды на месцы ракавой аварыі Уладзіміра Мулявіна, як успамінаюць легендарнага песняра ягоныя суседзі па лецішчы, і што магло выратаваць музыку ад смерці? Это вы могли поехать разом з ім? Да, могла. Может, такого не было, я, может, ему не разрешила так нестися. Знаете, он, может, меня вез, то не ехал бы на такой скорости. Пра гэта чарговая перадача серыі «Падарожжа свабоды». Мы едзем у Лапаравічы, што на Мінскім моры. Падарожжа з метра Бартосіка ў нашым эфіры хвіліну праз 25, а зараз іншае падарожжа ва ўкраінскі Чарнігаў. Гарадскія ўлады Чарнігава кажуць, што паток беларускіх пакупнікоў зменшыўся ў гэтым украінскім горадзе ўдвая. Чарнігаўская самаабарона прапануе гамельчукам эскорт ад мяжы да сваіх рынкаў, калі хто баіцца ехаць на закупы. Тэму працягвае Алексей Янкавец. Многія беларускія пакупнікі ўсё яшчэ напалоханыя расійскай прапагандай. Нібыта ўсюды ва ўкраіне неспакойна. На дарогах быццам бы поўна бандэраўцаў, рабуюць, псуюць прыватны транспарт, а то і наагул адбіраюць. Хоць у рэальнасці пацярпелых на чарнігаўскіх дарогах знайсці складана. Чарнігаўскі прадпрымальнік з цэнтральнага рынку спадар Уладзімір кажа, што в апошнія месяцы продаж у яго самога і ягоных калег значна знізіўся, бо беларусы ўсё яшчэ слаба едуць сюды на закупы. Менше їздять Беларусі. Може, пропаганда така, не треба нікого боятися. Треба їхати, український народ привітливий, він привітає білорусів, і русских, і армян, і азербайджанців. З добром зустрічають. Пускай приїжджають, ми раді тільки. Кіраўнік рыначнага комплексу Нівы Олег Мороз падлічыў, што колькасць беларускіх пакупнікоў на ягоным комплексе скарацілася сёлета на 80-90%. Намесніца чарнігаўскага мэра Ганна Романова у Фейсбуку падае звесткі, што беларусаў, якія едуць у Чарнігаўскую вобласць па тавар, паменела ў 2 разы. Мэрыя запрасіла нават гомельскія афіцыйныя СМІ, каб і тыя распавялі пра бяду чарнігаўскіх рынкаў і крам ад непрыезду беларускіх пакупнікоў. На сітуацыю ў памежным гандлі адрэагавала чарнігаўская самаабарона. Такія добраахвотныя фармаванні паўтвараліся ў рэгіёнах пры спрыянні Службы бяспекі Украіны. Самаабарона прапануе гамельчукам нават ахоўныя эскорты ад мяжы на рынак і назад да памежнага пераходу, гаворыць рэгіянальны каардынатар самаабароны Александр Ясянчук. Мы вважаємо, що та ситуація вже склалася між нашими країнами, то ненормальна пропаганда є неправильною. Суразмоўца дадае, што людзі могуць паведамляць і пра факты супрацьпраўных дзеянняў украінскіх памежнікаў, мытнікаў альбо міліцыі, калі такое здарыцца. А раней самі прадпрымальнікі напаўжартам прапаноўвалі зладзіць гамельчукам жывы калідор, абы тыя ехалі ў Чарнігаў на закупы. Суседзі мяркуюць, што беларусам выгадна ехаць па тавары і з чыста эканамічных меркаванняў. Грыўня ў адносінах да даляра і беларускага рубля значна патаннела, а цэны на украінскіх рынках амаль не выраслі. Таму і абутак, і адзення купляць ва украінцаў выгадна. Пра гэта кажа і прадпрымальніца Тамара. С курсом гривны, конечно, ситуация для белорусів вигідніша, чим для українців. Не бійтесь, приїжджайте, у нас дуже спокійно. І не бійтесь, їдьте до нас і покупайте товари. Не слухайте нікого, не слухайте. Це провокація, може, проросійських якісь ЗМІ. У нас тишина, нормально, все добре у нас. Так кажа жыхарка Чарнігава. Гэта быў рэпартаж нашага карэспандэнта з гэтага украінскага гораду. А зараз міжнародная тэма. Сітуацыя ў Іраку рэзка пагоршылася ў апошнія 2 дні пасля таго, як баевікі групоўкі «Ісламская дзяржава» ў Іраку і Леванце захапілі гарады Масул і Тыкрыт. Апошнія падзеі ў гэтай краіне каментуе наш калега з ірацкай службы Гашэм Алі Мандзі. З ім паразмаўляў Ян Максімюк. Што сёння насамрэч адбываецца ў Іраку?
Падзеі развіваюцца так хутка, што нават людзі ў Іраку, не кажучы ўжо пра ўсесветную супольнасць, не ведаюць дакладна, што насамрэч адбываецца. Тым не менш ясна, што і апазіцыя, і розныя групы ў ірацкай арміі захацелі скарыстацца палітычным вакуумам у Іраку, які стварыўся ў гэты паслявыбарчы перыяд, то бок пасля парламенцкіх выбараў у красавіку. Падзеі насамрэч пачаліся некалькі месяцаў таму, калі апазіцыя захапіла горад Фалуджу, і ўрад не здолеў яго адбіць, нягледзячы на некалькі спробаў. Пасля гэтага апазіцыя захапіла Самару. Гэта было нялёгкае заданне, паколькі ў гэтым горадзе знаходзяцца святыні, якія ўрад моцна абараняў. А пасля таго сілы апазіцыі пайшлі на Масул, другі па велічыні горад у Іраку. Гэта наогул суніцкі горад, а армія, якая падтрымлівае ўрад, лічыцца шыіцкай. Так што ў горадзе людзі не занадта любілі ўрадавыя сілы, і ўрадавыя сілы пра гэта ведалі. Таму яны здалі горад без бою. У паведамленнях міжнародных агенцтваў пра наступ апазіцыі ў Іраку згадваецца радыкальная апазіцыйная група пад назвай «Ісламская дзяржава Іраку і Ляванту». Гэта што? Ядро ірацкай апазіцыі ці нейкая маргінальная групоўка? Ядро апазіцыі складаюць колішнія чальцы партыі арабскага сацыялістычнага адраджэння, Баас, кіроўнай партыі папярэдняга рэжыму. Як ведаеце, пасля 2003 году амерыканскія інтэрвенцыйныя сілы распусцілі рэжымную армію і службу бяспекі. Гэта былі 2-3 мільёны чалавек, якія раптам апынуліся без працы і занятку. З таго часу яны не здолелі ўключыцца ў нармальнае жыццё, і апазіцыя, ісламісты і іншыя групы выкарыстоўвае гэтых людзей для змагання з урадам. І гэтыя групы, якія занялі Масул, Тыкрыт і частку правінцыі Кіркук, наблізіліся да Багдаду. Учора ўжо былі паведамленні пра сутычкі ў прадмесцях Багдаду. Я гавару пра групы, таму што апазіцыя не ўяўляе сабой маналіту. Там ёсць і група, якая называе сябе ісламскай дзяржавай Іраку, і розныя племянныя групоўкі. Але ўсе яны каардынуюцца з аднаго суніцкага цэнтру, які хоча вярнуць уладу над краінай сунітам, якія мелі гэтую ўладу цягам 1500 гадоў і страцілі яе ў 2003 годзе на карысць шыітаў. Прэзідэнт США Барак Абама сказаў, што ён разглядае розныя варыянты, што тычыцца дапамогі ўраду прэм'ер-міністра Нуры Аль-Малікі. На вашу думку, якія рэалістычныя варыянты маюцца на ўвазе? Як ведаеце, Вашынгтон і Багдад маюць стратэгічнае пагадненне аб вайсковай дапамозе, у якім ЗША абавязаліся падтрымліваць ірацкую армію зброяй і навучаць яе. Але амерыканцы учора забралі сваіх вайсковых інструктараў з заходняй часткі краіны з увагі на іх бяспеку. Што тычыцца зброі, дык яе дастаўкі ў Ірак пачаліся, уключан са знішчальнікам F-16. Але я баюся, што калі сітуацыя будзе развівацца далей, так як яна развівалася дагэтуль, гэта значыць, калі ўрадавыя сілы будуць здаваць свае базы без бою, то амерыканцы перастануць здаваць зброю іракцам. Таму што цяпер амерыканская зброя, як тая ў Масуле, апынулася ў руках тэрарыстаў, узброеных антыўрадавых груповак, і яны пачалі перапраўляць частку гэтай зброі ў Сірыю, дзе яны таксама змагаюцца. Гэта быў карэспандэнт ірацкай службы свабоды Гашэм Алі Манді, з ім размаўляў Ян Максімюк. На хвалях свабоды сёння на нашым сайце адбылася онлайн-канферэнцыя з старшынём беларускай хрысціянскай дэмакратыі, былым палітвязням, палітыкам Паўлам Севярынцам. Я прапаную паслухаць фрагмент онлайн-канферэнцыі. Наступнае пытанне Якова. Вітаю, Павел. Беларускім моладзевым руху назіраецца відавочны упадак. Многія арганізацыі зніклі. Ад маладога фронту, паводле Дашкевіча, засталіся толькі косці. Ці азначае гэта, што пратэсны электарат вырас і стаў індыферэнтным? Мы у маладым фронце заўжды казалі: косць ёсць, мяса нарасце. Маладжовы рух, як правіла, гэта вынік такіх глыбінных разломаў на межах пакаленняў. Таму цыклы вялікіх уздымаў блізкія да 20 гадоў. Рэжым, спажывецтва і грэх разбураюць адну хвалю, але непазбежна падымаецца наступная. Энергія маладжовага штурму канца 90-х, пачатку 2000-х перайшла ў розныя палітычныя, эканамічныя, духоўныя з'явы. Паглядзіце толькі за апошнія некалькі месяцаў у Дашкевічаў, Деміденкаў, Яроменкаў, у Шэйных, Гарэцкіх, у Васильевых нарадзіліся дзеткі. Беларусь відавочна цяжарная новай хвалі адраджэння. У мяне ёсць кніга «Пакаленне маладога фронту», і там пішу на гэтую тэму больш разгорнута і дэталёва. Запіс онлайн-канферэнцыі з Паўлам Севярынцам у нашым эфіры ў суботу, а цалкам яе прачытаць можна на нашым сайце свабода.орг. Сёння ў Менску прэзентуюць кнігу і аўдыёдыск Рыгора Барадуліна «Сны са сны». Пры канцы гэтай паўгадзінкі я прапаную паслухаць песню на словы Рыгора Барадуліна у выкананні Данчыка і Барткевіча «Трэба дома бываць часцей».
душою ты стал чистей и не стратил святое штости, помнить свой наиржишчий день. Не забыть я забудь суседа, помнить як сустрадає день, за сябровским столом беседа. Не забыть, як морозом злым клямка пальцы пяче болюча, и откуль на столе твоим бокон свежего хлеба пахучий. Треба дома бывать частей, треба дома бывать не гостем, как душою не очерстветь и не страсить святое штости.
У эфіры радыё Свабода, у Менску 20 гадзіна, тут Ганна Соус, вітаю вас. Сёння ў праграме. Еўрапейская Беларусь ганаруе зборную каманду па хакеі акрэсціна. У Берасці шукаюць дзяцей у беларускамоўную клясу, а ў горадні створаная новая беларускамоўная група ў дзіцячым садку. У лонданскім тэатры Ян Хвік адбылася прэм'ера новага спектакля беларускага свабоднага тэатру «Чырвоны лес». Чаму ва ўмовах фактычнай вайны Масква і Кіеў працягваюць эканамічныя перамовы? Бліц-аналіз свабоды. Банкірка і грамадская дзеячка Хрысціна Вітушка – гераіня новага выпуску праграмы «Сталкеры свабоды». Тэлефануйце ў жывы эфір на валкомаўскі нумар 651 4204 або ў любы час на аўтаадказніку Менску 266 39 52. А зараз я перадаю мікрафон Сергею Навумчыку з апошнімі міжнароднымі навінамі. Добрый вечер. Президент Злучаных Штатаў Амерыкі Барак Обама заявіў, амерыканскія войскі ў Ірак накіроўвацца не будуць. Ён падкрэсліў, што разглядае розныя варыянты таго, як Амерыка можа дапамагчы стабілізаваць сітуацыю в Іраку. Пры гэтым Обама даў ясна зразумець, што справа саміх іракцаў вырашаць свае праблемы як самастойнай дзяржавы. Выступаючы перад журналістамі перад адлётам у штат Паўночная Дакота, прэзідэнт ЗША заявіў, што пагроза ісламскай дзяржавы Іраку і Леванце уяўляе сабой пагрозу не толькі народу Ірака, але і амерыканскім інтарэсам. Ён падкрэсліў, што ўрад Іраку павінен распачаць, як ён выказаўся, шчырыя намаганні для пераадолення рознагалоссяў паміж шыітамі і сунітамі, інакш ваенная дапамога Злучаных Штатаў не прывядзе да падаўлення ісламскіх паўстанцаў, адзначыў Обама. Тым часам Рада бяспекі ААН заклікала да правядзення ўсебаковага нацыянальнага дыялогу ў Іраку і асудзіла дзеянні баевікоў гэтай краіне. Аднак у заяве 15 членаў Рады бяспекі нічога не гаворыцца пра прыняцце якіх-небудзь мераў у дачыненні да ісламістаў. На гэтым тыдні баевікі, звязаныя з Аль-Каідай групоўкі ісламскія дзяржавы ў Іраку і Леванце, захапілі Масул, Тыкрыт і яшчэ некалькі гарадоў. Кошты на нафту дасягнулі самага высокага ўзроўню за апошнія 10 месяцаў на фоне апошніх падзеяў в Іраку. Паведамляецца, што на нью-йоркскай таварнай біржы кошт ліпенскіх фьючерсаў на нафту павялічыўся больш чым на 2% і перавысіў $107 за барэль. Ірак з'яўляецца другім па велічыні вытворцам нафты ў ОПЕК пасля Саудаўскай Арабіі. Старшыні Данецкай абласной дзяржаўнай адміністрацыі Сергею Таруці даручана часова перанесці яго офіс у Марыуполь. Адпаведнае распараджэнне сёння выдаў прэзідэнт Украіны Пётр Парашенка. Дзякуючы гераізму украінскіх вайскоўцаў у Марыуполі сітуацыя ў горадзе стабілізавалася, заявіў кіраўнік дзяржавы. Сёння ў Марыуполі была праведзена спецаперацыя супраць сепаратыстаў, якой удзельнічалі падраздзяленні Нацыянальнай гвардыі, спецпадраздзяленні МУС, Днепр і Азоў. Як паведаміў дарадца міністра ўнутраных спраў Антон Герашченка, аперацыя прайшла паспяхова. Член Еўракамісіі па пытаннях энергетыкі Гюнтер Эттингер выказаў спадзяванне, што перамовы па газе паміж Расіяй і Украінай адновяцца 14 чэрвеня. Чакаецца, што ў кансультацыях будуць удзельнічаць кіраўнікі міністэрства энергетыкі і газавых кампаній дзвюх краінаў. Эттингер заявіў пра гэта сёння ў Люксембургу. У часе апошняга раунду перамоў пры пасярэдніцтве развязу Украіна адмовілася ад прапанаванай Расіі зніжкі на газ у $100 за 1000 кубаметраў. Кіраўнік украінскага ўрада Арсен Яценюк заявіў, што Кіеў настойвае на змене кантракту. Вы слухалі апошні на сёння выпуск міжнародных навінаў. Нагадаю, нас можна чытаць і слухаць па адрасе свабода.орг. У эфіры радыё Свабода, тут Ганна Соус, вітаю вас. У гэтай паўгадзіне жывога эфіру раскажам, як узнагароджваюць зборную каманду па хакеі акрэсціна. Абмяркуем сітуацыю з беларускай мовай навучання ў Берасці і горадні. Раскажам пра новы спектакль свабоднага тэатру «Чырвоны лес» і пазнаёмім з гераіняй новай перадачы «Сталкеры свабоды» Хрысцінай Вітушкай. Лето з Ганнай Соус.
У офісе грамадзянскай кампаніі «Гавары праўду» адбылося ўшанаванне гэтак званай хакейнай каманды Акрэсціна. Гаворка пра актывістаў, якія былі прэвентыўна затрыманыя ўладамі напярэдадні чэмпіянату свету па хакеі, які праходзіў у Менску з 9 па 25 траўня. Всяго 39 актывістаў адбылі на Акрэсціна і ў іншых турмах Беларусі ад 10 да 25 сутак. Всяго яны правялі за кратамі 1,5 гады. Рэпартаж Олега Груздзіловіча. Люди вельмі рады сустрэцца адзін з адным, некаторыя сидзелі ў адных камерах і зараз вось яны бачацца. У дадзены момант ўжо людзі п'юць гарбату, заедаюць яе тортам, які, дарэчы, нагадваў Акрэсціна. Адмыслова быў заказаны такі торт з такімі вакенцамі зелёненькімі, якія нагадваюць Акрэсціну. Задаваленне все разрэзалі і зараз паядаюць. В принципе, вся церемония такая вот наполу жартливая, наполову серьезная, бо так сказано было, вот Андрей Дмитриев говорит, правда, так и сказал, что как выказать солидарность с вами, мы можем, конечно, сказать серьезные слова, але как, в принципе, перемогчи эту ситуацию, когда людей вот так бесподставно кидают без доказов, как кидают за краты, например, можно еще и жартовать, мусить же это колись скончиться. Тому вот такой жартливый запал, и он протягивался и подчас церемонии, когда с отказным словом, когда звертались те, кто успрямал узнагароду, чальцы этой хоккейной акрэсінскай команды, вот, например, Сергей Казаков, который был 20 суток, и он пожартовал, что, 20 суток это в таких умовах, конечно, это древно, и з іншого боку, 20 суток не треба ходить у краму, не треба ходить ніякі господарчі речі робити, так само, то есть, таким отпочинком нас не запужать, и все этим посмеялись, и поделились, и с этим погодились. Але большинство, конечно, казало про серьезные речи. Вот Леонид Кулаков, он таксист, и он был 15 суток рассказывал, что после 5 суток почалась его депрессия, а он згадав про тих молодих хлопців, які сидять годами, як той же Эдуард Лобов, як сидел Дмитрий Дашкевич. И вот гэты вот напомин, он как бы ему подштурхнул, он мобилизовался и отбыл свой термин годно. И іншие люди так само подкрестивали, что этими сутками их не спынить. Ну а самый головный такой пафос этого мероприятия в том, что сидят люди там не только за политику, там шмат сидеть просто звычайных людей, вот, и они так само терпят те же самые проблемы, так само люди не здекаются, и вот всім разом треба змагатися за то, щоб їх прави так само були оборонені. Олег Груздзіловіч пра ўшанаванне так званай хакейнай каманды Акрэсціна. У новай перадачы без гальштукаў гаворка пойдзе пра Менск, пра нябачную душу Менску, яго легенды, прывіды, гісторыкі і гісторыі. У перадачы бяруць удзел Менчук, пісьменнік Михаил Володин, чыя кніга «Наш стары добры Бабілён», прагулка па гораду ў менскіх гісторыках, з'явілася ў продажы ў кнігарнях, і супрацоўнік «Свабоды» Сергей Шупа, які, як і вядучая Ганна Соус, нарадзіўся і большую частку жыцця пражыў у Менску. Хвілінаў праз 25. Як змяняе сітуацыю ва ўсходняй Украіне з'яўленне там расійскіх танкаў, існаванне якіх, аднак, Расія не хоча прызнаваць? Чаму ва ўмовах фактычнай вайны Масква і Кіеў працягваюць эканамічныя перамовы і не наважваюцца прызнаць рэальную сітуацыю? На гэтае пытанне Віталя Цыганкова ў бліц-аналізе адказвае генерал міліцыі ў запасе, былы старшыня Верховнага Савету Мячаслаў Грыб. Бліц-аналіз свабоды. Ситуация вокруг усходняй Украины весь час меняется, але здавалася, што апошнія тыдні пашла некая, як называюць дыпламаты, дээскалацыя напружанасці, але даволі сенсацыйнай навіной апошні дзён стала тое, што з тэрыторыі Расіі на тэрыторыю Украіны праніклі 3 танкі і, як заўсёды, ні расійскія прадстаўнікі, ні ваенныя не прызнаюцца, адкуль гэтыя танкі і хто іх туды накіраваў. По-вашаму, як вот можна ввогуле ацэніць такі паварот у сітуацыі вакол усходняй Украіны і што азначаюць гэтыя, скажем, беспрытульныя танкі на украінскай тэрыторыі, якія прыйшлі з тэрыторыі Расіі?
Для мяне было зразумела раней, сёння зразумела, што апалчэнцы не маглі весці барацьбу з рэгулярнай арміяй Украіны, хаця тая таксама слабая. Але ж для таго, щоб нейкі аказваць супраціў ды нападаць, трэба мець узбраенне, трэба мець грошы, трэба мець шэраг яшчэ іншых складнікаў. А яны гэта ўсё маюць, адкуль маюць? Ну, зразумела, што не ад захаду, а з усходу. І узбраенне там з'яўляецца, і гранатамёты, і кулямёты, і аўтаматы, і боепрыпасы, і ўсё. Ну, і як бачыце, вот гэта пацвердзілася выпадкам, калі на тэрыторыі Украіны апынуліся танкі. І танкі без гаспадароў. Ніхто не ведае, каму яны належаць. Ну, тут нема нічога шукаць. Вольных танкаў на тэрыторыі Расіі таксама няма. Яны ж некаму належаць, яны ж належаць узброеным сілам, ці Міністэрству ўнутраных спраў, ці нейкай іншай сілавой структуры. Яны ж не безгаспадарчыя, яны каму-то належаць. Гэта пацверджае тое, што вайна ідзе, вайна паміж Украінай і Расіяй. Все-таки война это незвычайная, эксперты уже называли гибридной войной, калі на сапраўды адкрыта дзяржавы не заяўляюць пра ваенныя дзеянні, працягваюць паміж сабой эканамічныя перамовы, але тым не менш гэтыя дзеі не працягваюць. Па-вашаму, каму больш выгодна вот менавіта такая форма вядзення гэтай гібриднай вайны і чаму Расія і Украіна дэ-факта не хочуць прызнаць тое, што ёсць на самой справе ваенныя дзеяння паміж рознымі дзяржавамі? Я мяркую, што кіраўніцтва адной краіны і другой не хочуць прызнаць, што ёсць вайна, яна ёсць, а што тычыцца непасрэдна людзей, простых украінцаў, то ім разніцы вялікай няма. Гібридная гэта вайна ці не гібридная, яны гінуць у выніку баявых дзеянняў на гэтай тэрыторыі. Вот што дрэнна. А чаму яны не хочуць прызнаць? Таму што як быццам хочуць захаваць добры выраз свайго твару, так сказаць, у міжнародных стасунках, што мы як быццам і не ваюем. Нехто там ваюе, а мы як быццам і не ваюем. Мы тут ні пры чым. Бліц-аналіз свабоды. З генералам міліцыі ў запасе, былым старшынём Вярхоўнага Савету Беларусі Мячаславам Грыбам гутарыў Віталій Цыганкоў. Вы на хвалях радыё «Свабода». Учора ўвечары ў лонданскім тэатры Ян Хвік адбылася прэм'ера новага спектаклю беларускага свабоднага тэатру «Чырвоны лес». Гэта спектакль пра ўцёкі і уцекачоў, пра несправядлівасць і абыякавасць свету, пра каханне і надзею. На прэм'еры ў Лондоне пабываў мой калега Сергей Шупа, і ён з намі на тэлефоннай сувязі. Сергей, вітаю вам мікрафон. Вітаю, Ганна, вітаю всіх наших слухачоў. Я стаю зараз вось перад тэатрам Ян Хвік, і трэба сказаць, што это не абыякі тэатр, тэатр вельмі вядомы, папулярны. Варта нагадаць хаця б тое, што зараз жа паралельна з «Чырвоным лесам» тут ідзе новы спектакль сусветна вядомага рэжысэра Пітера Брука. Ну, а спектакль «Чырвоны лес» я б мог сказаць, што ён ужо унікальны хаця б таму, што гэта, відаць, адзіны беларускі тэатр, дзе ў спектаклі галоўныя ролі іграе афрыканка і амерыканскі індзеец. Ну, у двух словах, як бы пра што спектаклі. Гэта лёс жанчыны з Нігерыі, якая уцякае спачатку цяжарная, пасля з маленькім дзіцем ад вайны, ад гвалту, перажывае пекла Сахары, пекла лагеру уцекачу ў Марокко, і фантазіяй аўтара спектакля яна сутыкаецца падчас вось этого свайго падарожжа з іншымі уцекачамі, людзьмі, якія ўцякаюць ад бяды прынесенай людзьмі, прынесенай прыродай або технагеннымі катастрофамі. Мы там бачым рэальныя гісторыі, якія аўтары збіралі па ўсім свеце. Ахвяры цунамі ў Японіі, ахвяры у Бразіліі, там ёсць гісторыя такого рыбака, які паўстаў супраць нафтавай кампаніі самай вялікай у Бразіліі, таму што яна як бы знішчала натуральнае для яго асяроддзе. Ну і ясна, што такім кульмінацыйным пунктам беларускі свабодны тэатр выбраў гісторыю чарнобыльскую, гісторыю двух старых людзей, з якімі таксама ўзятая наша чарнаскурая гераіня з маленькім дзіцем сутыкаецца. Што яшчэ варта сказаць? В этом спектаклі ён такі ў нейкім сэнсе эксперыментальны, што там няма дыялогу. Ёсць закадравы як бы тэкст і вельмі шмат бярэ на сябе пластыка, відэо і музыка. І вось музыка, тут было цэлых два кампазітары, адзін беларус, які жыве ў Амерыцы, Аркад Юшын, і малады беларус з Варшавы, Ігнат Сокал. І ў гэтай музыцы
таксама пераплятаецца глобальнае і лакальнае. І, скажем, сімвалічна, што ў канцы і ў пачатку гучаць аўтэнтычныя індзіянскія спевы індзейцаў Амерыкі, якія зліваюцца з беларускімі традыцыйнымі спевамі. І такім чынам мы проста бачым, што Беларусь упісваецца ў глобальны кантэкст. Наша зямля адна, нам няма чаго дзяліць, і нам трэба разам пра яе клапаціцца. Вось такі галоўны пасыл аўтараў спектакля. Спектакль будзе ісці на сцэне Янгвіка яшчэ да 5 ліпеня кожны дзень. Ганна? Сергей Шупа пра прэм'еру новага спектаклю беларускага свабоднага тэатру «Чырвоны лес», якая прайшла ў лёнданскім тэатры Янгвік і далей яшчэ будзе ісці на гэтай сцэне. У эфіры радыё «Свабода», тут Ганна Соус, сярод тэмаў сённяшняй праграмы. Грамадзянская кампанія «Еўрапейская Беларусь» узнагароджвае зборную каманду па хакеі «Акрысціна», актывістаў, якія правялі чэмпіянат свету па хакеі за кратамі як прэвентыўна затрыманыя. У Бразыліі стартаваў чэмпіянат свету па футболе. Трапіць на матчы могуць дазволіць сабе немногія беларусы. У турфірмах кошты паездкі на чэмпіянат ад 10 до 15 тысяч даляраў. Гарадскія ўлады Чарнігава кажуць, што паток беларускіх пакупнікоў зменшыўся ў гэтым украінскім горадзе ўдвая. Чарнігаўская самаабарона прапануе гамельчукам эскорт ад мяжы да сваіх рынкаў. У Берасці Алеся Мілана Ляўчук хочуць аддаць дачку Камілу ў першую клясу з навучаннем па-беларуску. Чыноўнікі паслалі бацькоў шукаць яшчэ як мінімум 5 вучняў. Легендарны беларускі напой крамбамбуля ад аднаго з найстарэйшых прыватных вытворцаў БЛП знік з паліцаў крамаў. З-за нязручнай схемы падаткаабкладання вытворчасць у Беларусі давялося спыніць. Ось, як вы чулі, у Берасці шукаюць дзяцей у беларускамоўную клясу. Алеся і Мілана Ляўчук з Берасця хочуць аддаць сваю дачку Камілу ў першую клясу з навучаннем на беларускай мове. Аднак чыноўнікі паслалі бацькоў шукаць яшчэ ахвотных, маўляў, клясу створаць пры наяўнасці мінімум 5 вучняў. З якімі цяжкасцямі сутыкнуліся Алеся і Мілана Ляўчук, слухайце ў матэрыяле Паўла Косціна. Сёння Алеся Мілана вымушаныя расклейваць па Берасці ўлёткі пра набор у першую беларускамоўную клясу школы нумар 34. Бацькі 6гадовай Камілы выявілі, што не вельмі проста ў 300-тысячным абласным цэнтры знайсці 5 беларускамоўных дзетак. На думку Алеся Ляўчука, такая сітуацыя склалася таму, што дзяржава не займаецца прасоўваннем беларускамоўнай адукацыі. Дзяржава ніяк не прапагандуе беларускую мову. І тому, скажем, аддзел адукацыі робіць усё, каб беларускага класа не было. Скажем, мы павінны выконваць працу аддзела адукацыі і шукаць 5 дзяцей, хаця гэта іх праца, яны павінны гэтым займацца. Маці Камілы, Мілана, таксама кажа, што чыноўнікі перакладаюць свае абавязкі на бацькоў. Яны ў першую чаргу спасылаюцца на тое, што гэта ж самі бацькі не хочуць бачыць у такіх, як вы, не стаіць у нас чарга. Але я лічу, што гэта зноў-такі, ёсць такая праблема ў грамадстве, але гэта зноў-такі праблема чыноўнікаў, якія на дзяржаўным узроўні абсалютна ніякім чынам не папулярызуюць мову. І калі я ў аддзеле адукацыі звярталася і прасіла, каб там была нейкая размешчаная інфармацыя, то мне кіраўнік аддзела адукацыі так адразу і заявіў, што мы тут прапагандай якой-небудзь мовы, хоць адной там з 2 дзяржаўных, але ўсё адно займацца не будзем. Кажа Мілана Ляўчук. Нягледзячы на ўсе гэтыя цяжкасці, бацькі Камілы не збіраюцца адступаць ад ідэі навучання па-беларуску. Алеся Мілана кажуць, што цягам лета будуць спрабаваць шукаць ахвотных далучыцца да іхняй ініцыятывы. Людзі, якія пажадаюць аддаць у 34-ю школу ў Берасці сваіх дзяцей, яны могуць проста прыйсці ў 34-ю школу да 28 жніўня і там на імя дырэктара напісаць проста заяву. Альбо патэлефанаваць мне ці Алесю на нашы тэлефоны МТС 228 44 68, это Мілана, і 727 35 04 Алесь, і там, можа, мы трошкі болей распавядзем пра перавагі беларускай адукацыі. Кандыдат педагагічных навук, былы першы намеснік старшыні Берасцейскага абласнога аддзелу адукацыі Мікалай Коўш выказаў свабодзе меркавання, што не бацькі павінны шукаць дзяцей для школы. На яго думку, гэта павінны рабіць чыноўнікі. Павінны дзяржава, павінны органы адукацыі, канешне, павінны. Другая справа, што пасля агульнаадукацыйнай школы няма, каб прадметы выкладаліся на беларускай мове. Атрымоўваецца тут такая полутупіковая ситуацыя. Ну,
наше головне питання. Звісно, повинні усі разом займатися тим, щоб у нас було побольше білоруськомовних класів, щоб відкривались білоруськомовні школи, щоб вищі навчальні установи працювали цілий ряд факультетів на білоруській мові. І не повинні. Ну, ми ж бачимо позицію держави. У нас позицію устанавливае один чалавек. Спадар Коўш кажа, што дзеля ўратавання беларускай мовы дзяржаве варта звярнуцца да беларусізацыі. Ён працаваў у аддзеле адукацыі якраз тады, калі, як сам кажа, яшчэ не былі здушаныя парасткі беларусізацыі ў беларускай адукацыі. Мікалай Коўш кажа, што ў 90-е гады выкладчыкам, якія працавалі па-беларуску, быў нават 15% дадатак да заробку. Менавіта такой практыкай дзяржава павінна стымуляваць адраджэнне беларускай адукацыі, мяркуе кандыдат педагагічных навук з Берасця Мікалай Коўш. Павел Костін пра складаную сітуацыю з беларускамоўнай адукацыяй у Берасці, а вось у горадні створаная новая беларускамоўная група ў дзіцячых яслях садку нумар 45. Яна адкрываецца з верасня, у ёй будуць дзеці двух узростаў, 2 і 3 гадоў. Яна меншая ўдвая за звычайнай, у якіх, як правіла, 25 дзяцей і больш. З горадні Сергей Астраўцоў. Вольга Валько, якая шчыльна займалася стварэннем новай беларускамоўнай групы, кажа, што сыну Стасю будзе гэтым летам 3 гады. Сама яна працавала дагэтуль ва ўніверсітэце, а муж у гандлі. Я, калі спраўджвала апошні раз спіс, то там было 13 чалавек у спісе. 2 гады таму стварылася першая групка. Это як бы ініцыятыва бацькоў была, што мінулым разам, што гэтым разам. Просто насустрач пайшлі як бы і садок, і, в прынцыпе, аддзел адукацыі. Беларускамоўная група існуе толькі ў адным яслях садку горадні, на вуліцы Сухамбаева, што не вельмі далёка ад цэнтру, але дзяцей сюды прывозяць з усяго гораду, дзе больш за 300 000 чалавек насельніцтва. Сям'я Валько жыве ў жылым раёне Вішнявец на ўскраіне і вазіць сына давядзецца кіламетраў за 6, але Вольга лічыць, што дзеля беларускай мовы можна праехаць і 10. Першая група ў гэтым садку працуе ўжо 2 гады. Яе стварэннем займалася Наталья Кісель. Сама яна хатняя гаспадыня, муж інжынер-канструктар, сыну Францішку 4,5 гады. Ну, конечно, калі вот мы збіралі, вот я займалася гэтай групай, арыентавалася на наших знаёмых, таких вот, хто наведваюць усе мерапрыемствы вот, культурныя, кого ведаем. І вот узрост падыходзіў. Напрыклад, мой спісак складалі вот, в першую чаргу гэтыя бацькі. А аказалася, што ніхто не прыйшоў. Не, таким людям не трэба. Прыходзяць у такую групу людзі, якія нічога не ведаюць. Ну, вот есть такое вот жаданне. Ой, я вот мову не ведаю, але я ведаю, что трэба ведаць, трэба здаць дзіця, і мы все будем вучыць. Вот таких у нас большасць у групе. Просто звычайная група, наверное, нас спачатку вот боялись адчыняць, там невядома, что там будзе ў гэтай групе, наверное, там будут мітынгі рабіць. А аказалася зусім наадварот, да нас вельмі добра ставіцца і кіраўніцтва і сада, і адміністрацыі. На пачатку ў групе было 8 дзяцей, потым яна павялічылася да 15. Цяпер іх толькі 11. Прычыны жыццёвыя. Напрыклад, одно дзіця пакінула групу на самом пачатку таму, што выявілася алергія на малочныя кашы. А потым дзеці сыходзілі, не было магчымасці вазіць. Это павінна быць вельмі моцная мотывацыя, каб вазіць малое дзіця на тралейбусе. Напрыклад, з нашай групы мы адзіная сям'я, хто без машын. Мы адзіныя возім, ну нам было прынцыпова, мы у любое месца вазілі. Наталья Кісель кажа, што нядаўна яны ўпершыню зрабілі супольны пікнік. Бацькі з дзецьмі першай беларускамоўнай групы. Наймалі аграсядзібу. Празмаўлялі і пра будучыню, школу. І гэта вельмі падтрымала наш дух, прызналася Наталья Кісель. Сергей Астраўцоў, мы працягнем тэму беларускай мовы пасля абвесткі пра адну з нашых будучых перадачаў. Ці засталіся сляды на месцы ракавой аварыі Уладзіміра Мулявіна, як успамінаюць легендарнага песняра ягоныя суседзі па лецішчы, і што магло выратаваць музыку ад смерці? Это вы могли поехать разом з ім? Да, могла. Может, такого не было, я б, може, ему не разрешила так нестися. Знаете, ён, може б, мяне вёз, то не ехаў бы на такой скорости. Пра гэта чарговая перадача серыі «Падарожжа свабоды» мы едзем у Лапаравічы, што на Мінскім моры.
Эта перадача пазней у нашай праграме хвілінаў праз 20. А зараз сталкеры свабоды. Яна кіруе аддзелам у адным буйным беларускім банку, робіць сайт «Нашы дзеткі», ладзіць нацыянальныя святы, дамагаецца ідэальнай школы для свайго сына і ўсюды і з усімі гаворыць па-беларуску. Банкірка і грамадская дзеячка Хрысціна Вітушка, гераіня новага выпуску праграмы «Сталкеры свабоды». З ёй сустракалася Валянціна Аксак. Яна нарадзілася ў Нямецчыне, дзе на той час працавалі бацькі. Але родам бацька з заходняй Украіны, а маці з заходняй Беларусі. Бабулі з абодвух бакоў былі ў свой час высланыя з саветамі далёка ад радзімы. Малой дзяўчынцы бацькі ўвесь час паўтаралі, што гэта важна ведаць, што ў яе ёсць свая мова і яна мусіць яе некалі вывучыць. У Беларусь Крысціна з бацькамі патрапіла ў сярэдзіне 9 клясы ў цалкам беларускамоўнае асяроддзе ў вёсцы Перхавічы Баранавіцкага раёну. Мовы беларускай яна не ведала. Але ніхто не рабіў нам ніякіх зніжак на тое, што мы не разумеем. Вучыліся, прычым вучыліся добра і нават выдатна. Праўда, беларуская мова, безумоўна, давалася складана, і на дыктоўках мая настаўніца рабіла стаўкі. Ці напішу я дыктоўку з колькасцю памылак менш за 100. Вось калі было менш за 100, крута. Гэта я навучылася адрозніваць, дзе заканчваецца адно слово і пачынаецца другое. Потым ёй пашанцавала на настаўнікаў у Баранавіцкай спецыялізаванай матэматычнай школе і на атмасферу на механіка-матэматычным факультэце БДУ, дзе яна цалкам перайшла на беларускую мову. З тых часоў спадарыня Крысціна перакананая, што чалавек заўсёды можа зрабіць нешта тое, чаго вельмі хоча. Нешта рэальна ў Беларусі робяць асобы, не грамадскія арганізацыі, а асобы. Калі камусьці прыватна нешта трэба, гэта будзе зроблена. Чалавек знойдзе сабе паплечнікаў, знойдзе матэрыялы, метады, знойдзе на гэта сродкі і зробіць найлепшым чынам. Увесь свой вольны час спадарыня Крысціна цяпер укладае ў справы бацькоўскага камітэту гімназіі, дзе вучыцца яе сын Мірон. Раблю па максімуму, стараюся і ганаруся тым, што я тут не адна, што сапраўды вакол усе бацькі менавіта такім чынам ставяцца. Мы максімалісты, мы перфекцыяністы, але і маем вынікі, адчуваем сябе у гімназіі гаспадарамі і маем тую навучальную установу, якую ў ідэале хацелі б мець. Адказнае стаўленне да ўсяго навокал – гэта і ёсць свабода, перакананая наша суразмоўца. Свабода – гэта тая абсалютная каштоўнасць, якая мусіць быць ва ўсіх навокал, каб чалавек, разумеючы, што ён мае свабоду, усведамляў і адказнасць за тое, што адбываецца. Каб не было такіх адмазак, што дзіцё гаворыць мне: «Папа, здравствуй», таму што вот тут у нас не той дзяржаўны лад, і ўвогуле мы яшчэ не перамаглі дыктатуру, і зямля не той формы, як хацелася б. Не, гэта твая свабода, і свабода пачынаецца ў сям'і. І калі пэўныя каштоўнасці ёсць, іх мусяць падзяляць твае блізкія людзі, твае бацькі, твае браты-сёстры і твае дзеці. Свабода – гэта такое адчуванне сябе гаспадаром сітуацыі і гаспадаром свету, у якім ты жывеш. Робіш тое, што лічыш мэтазгодным, і яно робіцца так, як ты лічыш, яно мусіць рабіцца. Цалкам відэо з банкіркай, грамадскай дзеячкай Хрысцінай Вітушкай глядзіце на нашым сайце ў суботу 14 чэрвеня. А пры канцы паўгадзінкі прапаную паслухаць песню на словы Геннадзя Бураўкінага, якога нядаўна не стала. Выконвае Пётр Клюеў «Лістапад». Осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад, осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад. Закружилась метелица желтая,
Я хочу, как на мне сумня, хоть на миг, хоть снег пришел ты. Осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад, осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад. Это падают мои письма. Так боюсь, как в свете просторным мы с тобою, милый мой, не разошлись. Осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад, осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад. Это лето мое облетает, и стою я посеред осени. Твоя тонкая березка золотая, осторожно, листопад, осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад, осторожно, листопад, осторожно, осторожно, листопад.